Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Што ж, працягнем мы, як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час абмяркоўваць усё вышэй пералічанае у штотыднёвай аўтарскай аналітычнай праграме, ну не толькі аналітычнай, але і можа быць такой цынічнай, жартаўлівай, там любыя, в общем, тэрміны, таму што чалавек шматгранны, любіць і пажартаваць, і сур'ёзна сказаць, і падкалоць. Карацей кажучы, Александр Кнырович у студыі. Добрый день, спадар Александр. День добрый, спадар Зміцер. День добрый, уважаемые сябры. Нехта з наших каментаторов написал под мінулым відосам, что вось Зміцер не жадае за мной размаўляць зусім, адмаўляецца, таму вось я его прыцягнуў. А насамрэч гэта Кнырович адмаўляўся со мной гаварыць. На мінулым тыдні так і сказаў: не хочу я с тобой говорить, вообще надо разбавить как бы нашу гендерную ну так, мы ж научаныя КРом, что трэба ўсё ж таки гендерные квоты вытрымліваць. Повесточка ж, як сказаў бы Азаронак, якого мы сегодня, конечно, узгадаем разом с Протасевичем. Ну як же ж вы не узгадать, вы ж там как бы любимец у яго, ці можа ён у вас там, халера вас там разбярэ. Давайте вот с этого почнем. Давай. А что, вот не правы были тыя, хто казаў про необходимость гендерных квот, там пэўных роўнасцяў и гэтак далей у КР, я маю на увазе. Ну не ведаю, я ніколі не вот что показали по 100 дней КР, вот по гэтым пытанні, правда ці не? Слухайте, спрацавала? Так, по гэтым пытанні спрацавала. Усё у нас нормально, у нас спикеры. Жанчына, віцэ-спікерка, жанчына, там кіраўнікі розных камісій. Таксама у нас зараз нейкі ў іншы бок гэты маятнік адхіліўся. Але все ж таки прапаную, таму што таксама сапраўды 100 дней КР уже можна падвесці некаторыя сумныя вынікі, але ж я прапаную, як заўжды мы гэта рабілі, адсунуць гэта на апошнія 10 хвілінак, бо я зноў буду сварыцца, мне гэта справа не падабаецца, таму хто нас глядзіць не на простым эфире, зможа так вырубіць на апошнія 10 хвілін і не глядзець, а пра ўсё астатняе можа ўсё ж таки перад гэтым. Ну да, потому что вот ведае сябе чалавек, а як пачне сварыцца і лаяцца, дык уже ж его не стрымаць, 10 хвілінамі справа не абыдзецца. Так, яны вырубаюць рубільнік, тут есть спецыяльны чалавек, які... Да, рубака, які там вырубае гэта ўсё. Нікому не самае. Да, давайте тады с чаго пачнем? Усё ж таки с Азаронка, якога вот вы цэлую гадзіну зараз слухали. Ну, я не ведаю, там пятніцу раніцай гэта, відаць, у вас любимая справа звычайна ці не? Ну, калі казаць шчыра, то гэта было по запрашэнню асабістаму Еврараду, а не паслухаеш ли ты, бо мы ўсе не жадаем, у нас няма столькі таблетак тут у памяшканні. Я ж чалавек прайшоў праз калонію, нечага мне можна і так. Так, сапраўды, я зараз ехаў да вас і слухаў на паскоранай, амаль гадзіну слухаў Азаронка з Протасевичем, канешне, пабываў у зусім іншым свеце, ну і как бы выцягнули нашага Рому. Ведаеце, упали в кролічую нору? Так. Ну, ведаеце, што мне падаецца? Мы калісьці з Павлом Светловым былі у перадачы «Мне тоже не спадабаецца». І там мы разам з Павлом прапанавалі Азаронку і астатнім, што трэба не рабіць тое, што вы робіце. То есть взяли Рому і запихнули яго там как бы вось пабліжэй да сметніка. Не, трэба наадварот яго паказаць, які ён расквітае ў Беларусі. І, здаецца, нас паслухалі. Мы бачым яго на отдыхе, на адпачынку в Дубаі, а зараз ён у эфіры ў Протасевича, там падтрымлівае прагляды, там амаль 2000 праглядаў ужо, как бы маладзец. Ого, рвуць інтэрнэт. Ну, рвуць інтэрнэт, конечно, но я яго давным, я уже доўга нічога не пра яго не чуў, паглядзеў, ну ўсё, чалавек зрабіўся, ведаеце, такой подкладка, конечно, по-расійску кажучы. Ён распавядае пра нейкі такі свет, дзе у Мінску кожны 5-й аўтамабіль гэта электрамабіль, а ён працуе на заводзе. Вось ён асабіста кажа: я прыйшоў на завод, і зараз там у нас заробкі такія, маі там больш такія сталым узросце, маі там гэтыя электрасваршчыкі, напэўна, зарабляюць па 10 000 рублёў, і кожны, хто зараз прыйдзе вось Беларусі на завод, может адразу вось 3 месяцы адвучыўся і как бы адразу получаць 2-2,5 000. А вы што там сидите? Кажуць Рома. Ну, я засумніваўся, я пакуль ехаў, вот ішоў, как бы заглянуў на яго завод. То есть, все ж таки запала думка ў галаву. Ну, калі ўсё так трэба ж з'язджаць.
Яны ж кожны раз запрашаюць, ёсць же камісія, не ведаюць, вы першы пойдете ў камісію ці я, ці наадварот. Не, ну давайте спочатку как бы закидывают там не самых важных для племени людей, так что давайте з вас почнем. Ну вось я адчыніў как бы яго завось, вот читаем. Фразировщик, 3-5 разряд, 1200-1500 рублёў. Шліфовщик, 3-5 разряд, 1200, 1500, 1900 рублёў. Шиномонтаж от 1000 рублёў. Гэта той самы завод, на якім працуе Рома. Вот я хотел удакладніць, можа вы там где-нибудь какие-нибудь, я не ведаю, у Оршы? Не. Вот, Минский электротэхнічны завод. Можете сами адчыніць как бы сайт. Там вакансии прапануюцца. Ну, гэта ж все ж таки Минск. Минск. Так, слесарь-ремонтник 1500-1900. Слесарь-сантехник 1500-1900. То есть, ну по 500 ёсць? Ну, трохи менее, але ж все ж таки ну на Дубай хопіць злёты. А вось я не ведаю, адкуль ён взял грошы на Дубай, і гэта вельмі дзіўная гісторыя зноў, таму што з яго знялі гэтай прэтэнзіі фінансавыя, і гэта, канешне, не па законе, таму што не бывае такое ў Беларусі, калі тебе налічылі фінансавыя прэтэнзіі у рамках такога агульнай галоўнай справы, а потым іх чамусьці знялі. Чаму, Рома, з тебе знялі как бы фінансавыя прэтэнзіі? Ты ж как бы, ну, асуджаны, прызнаўшы цалкам віну, ты ўдзельнічаў, ты нарабіў шкоду на 24 мільёны рублёў. Дарэчы, я выбачаюся, а вы ведаеце хоць адзін прыклад вот каб вот так вот у дачыненні да асуджанага з фінансавымі прэтэнзіямі выстаўленымі рэжым дзяржава ставіліся? Ніколі так не бывае. Бывае так, што на этапе следства следчы кажа: слухай, мы можам зрабіць у двух напрамках працаваць. Ці ты разам з тым чалавекам, з якім ты, напрыклад, атрымаў хабар, атрымаў 600 000 даляраў, і ты павінен столькі вы агулам, как бы пакуль нехта не выплаціць гэта 600 000, вы будете абодва без усялякіх там удоў, замен, без амністіі і так далей. Ці мы робім так: ты кажаш, колькі атрымаў ты, колькі атрымаў ён, і цябе вешаем твои 200 000, а ён тады будзе засплачваць свои 400. Но ты павінен как бы прызнацца, як вы падзялілі гэтую суму. Бывае так? Бываеце. Но толькі так бывае. А на этапу, калі ўжо ёсць прысуд суда, калі ёсць прызначаны этот самую некая сума, то я не бачыў ніколі, і таму, ну і ввогуле, как бы, гэта ж агульная справа, гэта ж там справа калектыўная, якой ён удзельнічаў, таму гэта, канешне, паказчык таго, што КДБ глядзіць Женю Суглах, і мне тоже не спадабаецца, і слухае, што мы кажам, і вось у нас цяпер есть такі расквітаючы Рома, які працуюць на нейкім заводзе, дзе заробкі раза так у 2-3 меней, чым ён кажа. Ну не кожны, па-першае, палезе правяраць, а па-другое, ну можа быць, як там прапаганда любіць казаць апошнім часам, рэжым-то стаў на праява гуманізма ва ўсіх накірунках. Вот вызваленне палітвязняў, это праява гуманізма рэжыма, зняццё з Пратасевіча мільёнаў штрафу там ці пакаранняў, гуманізма рэжыма. Ну вот, ну ведаеце, у гэтым жа відосе яны абодва кажуць аб тым, што гэта ніякі не гуманізм, гэта как бы насустрач выбарам. Лукашенко працуе, і таму ніякага гуманізму, канешне, у тым, што выходзіць палітвязні няма. Гэта такая спроба распачаць дыялог з захадам, і, канешне, менавіта ў гэтай часці я, канешне, не на баку на баку Тацяны Хоміч, на баку Светланы Мацкевіч, на баку Егорова, на баку цяпер уже, як мы высветлілі, Вольгі Гарбуновай, аб тым, што гэта сігналы, з якімі трэба што-то рабіць. Нельга стаяць на месцы і казаць: не, гэта нам не важна, няхай сядзяць далей, некага, не тое, што гуманізма. Гуманізм, ведаеце, гэта не тое слово. Гэта не тое слово, і оно не падыходзіць у гэтым выпадку, але гэта ўсё ж таки нешта адбываецца. І на гэта нешта адбываецца, трэба рэагаваць. Таму што чым больш выходзіць людзей з-за кратаў, тым, зразумела, лепей. Не гледзячы ніякія там іншыя там коскі, што гэта адбываецца, таму што нешта. У нас есть факт, людзі выходзяць з-за кратаў. І на гэта трэба рэагаваць, вот а не стаяць у позе. Вот вельмі важнае пытанне. Каму нам і як рэагаваць? Ну, ведаеце, у мяне тут ёсць толькі адзін механізм. Канешне, зараз беларускія дэмакратычныя сілы не з'яўляюцца стараной перамоў.
мы гэта разумеем, што не можа ні Ціхановская, ні Латушка, ні Кнаровіч, нехта іншы пазваніць, патэлефанаць да Менску, кудысьці, не ведаю, у МІД, МЗС ці ў нейкую іншую установу, сказаць: слухайце, мы вось так рэагуем. Зразумела, гэтага дыалогу няма. Але ёсць дыалог з заходнімі краінамі. Ёсць наш дыалог, і ёсць такі дыалог з боку Мінска. І таму мы павінны размаўляць з замежнымі, з еўрапейскімі палітыкамі, каб яны ў сваю чаргу ўсё ж такі неяк рэагавалі на тое, што адбываецца. Ну, напрыклад, слухайце, зніміце санкцыі з секонд-хенда. Прабачце, паважаны гледачы, северный зверек, пипец же какой-то. У нас прописаны санкции на ввоз секонд-хенда, тому что гэта может дазволить не паўплываць на беларускую прамысловасць. Дзе секонд-хенд, а дзе беларуская прамысловасць? Зрабіце хотя бы гэта. Один крок, зніміце санкции з секонд-хенда, потому что яны все роўна дурацкія. Гэта все роўна некі цирк, а не санкции. І будзе вось такая, вось такі будзе размова такого перакідывання з-за плота, і паглядзім, што будзе далей. Гэта не прапанова. Вы мне зараз спыталі, я зараз вось адказаў. Напэўна, можа быць нешта больш канкрэтнае, больш сур'ёзнае. Потому что вот ўсё упираецца ў тое, што дэмакратычныя сілы не ўсё ж таки удзельнікі нейкіх перамоваў, мне здаецца, іх і не запрашаюць. Мне здаецца, я уже адказаў. Да, і ўзнікае пытанне, што што? Вот все кажуць, не ўсе, ладно, але пэўная частка людзей кажа: мы мусім неяк рэагаваць, але як рэагаваць? Размаўляць з захаднымі палітыкамі і, напрыклад, аб тым, аб чым я казаў. Мы павінны сказаць захадным палітыкам, што гэта знак для вас. Не трэба здымаць санкцыі з Белкалі, не трэба прызнаваць Лукашэнку. Але нейкі такі ж самы крок падняць, там, не ведаю, нейкі вымпел аб тым, што мы цябе пачулі, давай далей. Спадар Александр, вот уявіце сабе, што вот вы Лукашенко. Так. І вам падаюць сігнал, здымаюць санкцыі з секонд-хенда. Отлично. Цудоўна. Гэта азначае, што мой сігнал пачулі. Я разумею, што мне гэта не спадабаецца, што гэта секонд-хенд, а не Белкалі. Но на том баку тоже не спадабаецца, што гэта 30 чалавек, а не 1500 адразам, і гэта не Маша Калеснікава, якая памірае ў турме зараз, так? А некія людзі таксама, канешне, гэта палітвязні, не трэба дзеліць палітвязняў па якасці, гэта немагчыма. Але ўсё ж такі, ён будзе незадаволены, што секонд-хенд гэта не Белкалі, но будзе зразумела, што гэты дыалог нейкі, а не тое, што зараз. Больш за то я падтрымаю спадара Кавалевскага, што не трэба рабіць выгляд, што гэтыя людзі выйшлі таму, што мы настоявалі на санкцыях, і камусьці нешта кудысьці перадалі. Ўсё ж такі гэта не так. Давайте, может быть, каб завершить все ж таки тему, не дарма ж вы гадзіну хай на пахучанай слухали. Вот апроч вот это падмана наконт заробкаў узроўню, вот что вы вынеслі з гэтай размовы гадзіннай ці нават большая Пратасевіча у Азаронка? Пратасевіч все ж такі ж самы малады хлопец, які не мае ніякіх жыццёвых прынцыпаў, ніякай базы. Ніякай базы не мае, і ён распавядае пра грошы, і ўсё ж такі, калі вось ад гэтай усей прапаганды і шелухі гэтай ее прыбраць, паглядзець на яго так вось в чыстым выглядзе, то ён распавядае пра жыццё праз прызму грошай. Мол, я зарабляю там 2000 рублёў ці 2,5, і мне хапае на нармальнае жыццё у Беларусі. А вы там што? Гэта размова, якая цалкам немагчыма. Потому что воля, правы чалавека, яны не выміраюцца грашыма, ніякімі грашыма. Слушайте, я не слухаў, я пачытаў, там былі людзі, якія так вот ахвяравалі сваім здароўем і часам. Мы зрабілі гэты прагляд. Да, і это самае, я пачытаў, ён кажа, што я ж тут свабодны чалавек у Беларусі, толькі я поеду куды-нибудь на захад, на мяне тут жа умоўны Кныровіч там ці Лукашук напішуць данос, и арыштуюць, я ў турме, а тут я вот свободны, хачуцца, іду на сварываю что-нибудь, хочу трынджу Азаронка, хочу ў Дубай еду. Ты адзень бел-чырвоны белыя шкарпеткі і паглядзі. А навошта? Ён і без шкарпетак добра сябе адчувае. Напэўна. У меня няма адказа на такія пытанні, тому што мне ўсё роўна да канчатковую мэту, то есть вот да вас дагрукаліся гэтым інтэрв'ю, размовай гэтай?
То есть что хотели донести? Ведаеце, як рыбка. Не ведаю. Я не ведаю, што они хотели донесці, яны хотели зноў паказаць, што ўсё у Партасевіча добра. Але ён столькі раз схлусіў, што нічога новага. Нічога новага не адбылося. Кропка. Давайте пойдзем далей і пойдзем да эканамічных тэмаў. Усё ж такі эканамічных тэмаў у нас две адзначаныя вами. Ну, в прынцыпе, тры, але давайте вот так вот. Першы, вынікі эканомікі за 8 месяцаў, потым як 19% ставкі рэфінансавання ў Расіі уплываюць на Беларусь, ну і прычым-то нечаму фантазіі у акадэміі, в інстытуце эканомікі Акадэміі навук. Як звязана? Ну, давайте по чарзе. Слухайте, давайте, яны все звязаныя паміж сабой гэтай тэмы. Адбылася рэвалюцыя. Ведаеце, у чым? Ёсць Александр, зараз не памятаю яго фамілію, я вам скінуў яе. Гэта замдырэктара па навуковай працы Інстытута эканомікі Нацыянальнай акадэміі навук, які апублікаваў артыкул у банкаўскім веснікі. І калі я чытаю гэты артыкул, а там 11 сторонок і 17 графікаў нейкіх, я разумею, што дзіўна, што ён на сваёй пасадзе, а не дзесьці ў Вільні ці ў Варшаве. Таму што гэта добрая навуковая праца, гэта вельмі высокага ўзроўня навуковая праца. Асноўная думка якой, я магу запрасіць зараз першы слайд на экран даць. Магу Да. Ось. Зараз у нас магчыма будзе. Асноўная думка якой была ў тым, што спадарства чыноўнікі, у нас няма ніякага эканамічнага росту. Чаму вы падманваеце Лукашэнку? Ну, гэта я ўжо сваімі словамі. І чаму вы рысуеце нейкі эканамічны рост на наступны год у 4 з чымсьці адсоткі? Вот я яшчэ раз дакладную, гэты вот графік вы скачалі адтуль. Вот. Так, там будзе два графіка. Ён кажа аб тым, што паважаны, тое, што у нас зараз такія высокія тэмпы эканамічнага роста, выклікана выключна тым, што мы адразу упалі ад 21 года на некалькі адсоткаў, і калі б мы гэтага не выміралі, то у нас зараз былі бы вельмі сціплыя 2 з чымсьці адсоткі, і ўсё. І у нас няма ніякіх падстаў для эканамічнага роста. А можна зараз другі графік. А потым ён кажа, а калі разабрацца далей і палічыць, а што адбываецца у нас у асобных галінах, то высветліцца, што ў нашых гэтых самых 4 адсотках, вось гэта першая частка, што ў нас асноўная частка гэта прамысловасць, далей падаткі, якія лічыць не трэба, а потым гандаль. І ўсё, у нас є, а ўсе астатнія сектары нікуды не растуць, ўсё звычайна, ўсё нармальна. І далей ён пішаць, паважаны сябры, говорит, кажа, а у нас вот гэта прамысловасць, яна у нас вырасла выключна таму, што мы пастаўляем у Расію нешта, далей ён не можа казаць аб чым, аб гэтым. Я магу казаць. Нешта, што звязанае з вайной. У нас гэтая частка толькі прамысловасці нарасла таму, што мы дапамагаем Пуціну забіваць украінцаў. Кажыць ён. І гэта ўжо ўсё скончылася, далей гэта расці не будзе. А гандаль у нас вырас таму, што мы стрымлівалі цэны і пустыя нашыя заробкі напампаваныя. Яны дазвалялі беларускаму рублю мець больш пакупніцкую здольнасць. І ўсё, і гэта таксама небяспечна, і гэта таксама скончылася. А больш нічога ў эканоміцы няма. І ён у канцы піша, што сітуацыя вельмі такая хіская, што яна такая, ведаеце, як такі хрустальны сасуд, якой ледзь дакранешся, будзе хана і манетарнай палітыкі, то бок курсу рубля, і ўсім астатнім паказнікам, і асноўная з гэтага ўсё выснова у тым, што, хлопцы, там так напісана, закрэсліце ўсе вашыя прагнозы аб бурным росце на наступны год і давайте займацца не такімі выпадковымі нейкімі дзеяннямі, а стварэннем умоваў для якаснага росту эканомікі. Мяне, калі знайшлі гэту статью шмат якія журналісты, Ресурс Think Tank, напэўна, трэба сказаць яму дзякую, но калі я гэта прачытаў, я быў такі вельмі ўражаны. Таму што, па-першае, гэта і падкрэслі яшчэ раз, сур'ёзная навуковая праца, гэта не тое, што мы робім там малыя відосы, не, чалавек прааналізаваў шмат якіх паказнікаў у эканоміцы, а па-другое, ён наўпрост кажа галоўчынка Лукашэнка аб тым, што ніякага эканамічнага цуду ў краіне няма.
і гэты чалавек працуе ў акадэміі навук. Вось такая дзіўная гісторыя, і калі дадаць да яе тое, што вы казалі яшчэ 2 пункты, то, канешне, мы уже зараз назіраем, што ў нас за першыя 7 месяцаў был рост эканомікі на 5,5%, а уже за 8 месяцаў чамусьці 4,9%. Мы ўжо назіраем тое, што эканоміка скончылася, вось гэты этап выкліканы нізкай базай мінулага, і што гэта ўжо пайшло вниз і далей будзе ісці на зменшэнне. Гэта першае, а другое, мы назіраем небяспеку, вялікую небяспеку з боку Расіі, таму што там паднялі гэтую самую ключавую стаўку на 19%. Гэта азначае, што яны змагаюцца з інфляцыяй, яны намагаюцца астудзіць эканоміку, бо яна ўсё гарачэе і на гарызонце выбух, і што 19% стаўка, па якой банк раздае грошы прадпрыемствам, гэта забарона на нейкія інвестыцыі, таму што гэта вельмі дорага, таму што гэта азначае, што вы павінны браць грошы больш, чым па 20% у такіх камерцыйных банках. Ніякі нармальны звычайны прадпрымальнік не будзе браць грошы па 20% пад інвестыцыі. На кароткі тэрмін, на 3 месяцы, магчыма, но на 10 лет по 20% так не бывае. І гэта вельмі і вельмі небяспечна. І вось дзіўным чынам на гэтым тыдні вось гэтыя ўсе і гэты артыкул, і паказнікі беларускай эканомікі, і 19% у Расіі, яны ўсе сашліся у меня в адной галаве інфармацыйна, сашліся ў адзін такі блок, які кажа аб чым? Аб тым, што сітуацыя небяспечная, але ў беларускай дзіўным чынам, у беларускай нацыянальнай акадэміі навук, нягледзячы на тое, што кіруе ім спадар Гусакоў, напэўна, які ўсё робіць нам, мы чакаем все разам электрамабілі нейкія, там Маска павінны былі мы затнуць кудысьці, там космос нешта зрабіць. Нягледзячы на гэта, вось гэтаму інстытуце эканомікі ёсць вельмі разумныя людзі, якія, напэўна, калі-небудзь будуць выглядаць не як эксперты, якія падымалі гэтыя красныя сцягі, а змогуць працаваць сапраўды на нармальнае развіццё эканомікі. Вось гэта было вельмі цікава і вельмі дзіўна. Дарэчы, уже калі про эканоміку загаварылі і про стаўленне, я гляжу, што вельмі так зайшло беларусам ваше відэо, прысвечанае як там спявалася у песні про часы старыя под прыгнётам панскім. Вот я прыгадываю свае размовы яшчэ там 18-19 год с, прости господи, гісторыкам Марзалюком, які магілёўскі хлопец, які вельмі любіў расказы, що вы там мне гаварыце про тое, там як там Беларусь под прыгнётам панскім, рассказываеце, что там колбасами дзверы подвязывали, да все это ерунда, там чмарылі беларусаў, яны былі рабами, і гэта, карацей кажучы, 17 верасня 39 года вызвалілі. І там аб'ядналі Беларусь, далей уже пайшлі там розныя такія палітычныя там шнягі кшталту, там з'ядналі народ, адбудавалі дзяржаву і гэтак далей. Але чаму так вот ўсё ж таки вот гэта нейкая такая, як это нават сказаць, такая некая фантомныя болі нейкія наконт гэтага перыяда, калі частка Беларусі, заходняя Беларусь знаходзіліся под Польшчай, яны прысутнічаюць як з дрэннага боку, што ўсё было дрэнна і прыгнёт панскі быў, як і тое, што ой, як добра жылі, калбасамі дзверы падвязвалі. Ну, ведаеце, калі мы так глядзім на мінулае, калі мы яго не намагаемся неяк так адстраніць, ацэніць аб'ектыўна па нейкім фактах, па нейкім там паказнікам, да, а ўсё ж такі адчуваем яго як сваё, і у меня там под гэтым відосам ужо там 30 000 прасмотраў амаль, і там некалькі сот каментароў, і людзі сварацца ўсур'ёз, як было под польскім часам. Гэта азначае, што мы цягнем яго зараз у дзесейшыя часы, у сённяшні час, што яно існуе зараз з намі, што гэтая размова, а як лепей Беларусі? З Расіі ці з Польшай? Яна існуе зараз, і у тым ліку яшчэ размова, а ці было добра ў Савецкам Саюзе, ці было дрэнна. І гэта размова аб гэтым. Гэта не размова аб часах 30-х гадоў. Ну, ведаеце, калі паглядзець вачыма на нармальны чалавек, да? Ну, якая нам справа да таго, як яно было 90 год таму? Было добра ці дрэнна, але ніякага ўжо ніякага ўплыва на сённяшні час гэта бы не рабіла. Але гэта і такая нагода для спрэчак, і нагода для прапаганды, таму што ну, само свята 17 верасня гэта ж ўсё ж таки такая спроба закрэсліць удзел Савецкага Саюза ў пачатку Другой мировой войны.
гэта спроба зрабіць вось гэта 17 верасня галоўным і забыць аб тым, што 1 верасня там Гітлер напаў на Польшу, гэта быў такі сумесны раздзел Польшы. І калі ж паглядзець все ж таки на какие-то паказнікі, то з эканамічнага боку, канешне, заходняя Беларусь ці ўсходняя Польша, яна была ў 3-4 разы багацейшая за ўсходнюю Беларусь пад Саветамі. Гэта, гэта вядомы факт. Ад гэтага нікуды не дзецца, і вельмі такія салдаты-жабракі прыйшлі да вёскі і вельмі дзівіліся, як жывуць беларусы на захадзе. Вось гэтыя самыя беларусы. Потым адбылося тое, што адбылося рабаванне насельніцтва. Там гісторыя аб тым, як грошы, просто грошы, там вялікія ўклады ў банках просто забралі ў бок дзяржавы, а ўсім астатнім, усім нармальным казалі, вы маеце магчымасць памяняць 300 злотых. 300 злотых это была нармальная зарплата. Той раз по курсу 3 разы меншаму, чым ён быў сапраўды на гэты самы на савецкія рублі, а все астатняе можете ці спаліць, ці выкінуць. Калі у вас ёсць нешта болей за одну зарплату у грошах, то гэта мы вам не будзем мяняць. Гэта ваша справа, куды вы хадыце. Был цэлы гандаль гэтымі самымі, спекуляцыйна аддавалі кантрабандыстам, якія ехалі ўжо ў захопленую Польшу пад Гітлерам, і там гэтыя златоўкі з імі нешта рабілі. Таму гэта был так з пункту гледжання эканамічна. Я так раю тым, хто цікавіцца атмасферай тых часоў, найлепш за ўсё іх ўсё ж таки перадаў Пясецкі у сваёй трылогіі, пачынаючы з кнігі «Запіскі афіцэра Чырвонай арміі», і далей там астатнія кнігі, каб адчуць гэта. То есть гэта не такое там спрэчка ўсё ж таки, хто правы гістарычна ў тым моманце, як гістарычна там лепей ці не лепей было беларусам, а ўсё ж таки гэта пра такі экзістэнцыйны выбар будучага. 100%. Гэта вы вельмі слушна кажаце, маеце раду, і я не магу да гэтага нешта дадаць. Гэта вельмі добрыя словы. Гэта пра выбар будучыні, дзе нам лепей. Таму што, паглядзіце яшчэ з другога боку. Калі расійская імперія захапіла тэрыторыю, трэці раздзел падзелу Рэчы Паспалітай, і захапіла тэрыторыю Беларусі, так, сучаснай Беларусі, тады гэта была тэрыторыя Польшы, да таго мяжа была па Смаленску. 500 гадоў мяжа была па Смаленску до падзелу Рэчы Паспалітай, так? І калі мы кажам пра некую гістарычную справядлівасць, то гістарычная справядлівасць выглядала бы так. Калі аднавілася Польша ў 1918 году, то яна была бы гістарычна справядліва. Яна павінна была бы ўключаць зараз тэрыторыю, тэрыторыю Беларусі ў сябе. Ніякай гістарычнай справядлівасці ў тым. Калі мы кажам пра адштурхоўваемся ад часоў Рэчы Паспалітай двух народаў, да прыкладу, калі мы кажам там, калі мы пойдзем глыбей у гістарычную справядлівасць да Вялікага княства Літоўскага, то гэта будзе наступны крок, але ўсё ж такі ўсё роўна мяжа будзе па Смаленску. Гэта, магчыма, будзе іншая дзяржава, яна будзе іншая мець назву, но расійская імперія не мае права гістарычнага ні на што далей за Смаленск, калі мы ўсё ж такі берем рубежом гэты падзел Рэчы Паспалітай ці нейкія часы Вялікага княства Літоўскага. Таму гістарычная справядлівасць была бы такая. І калі мы кажам, што беларускі народ пад саветамі неяк аб'яднаўся, так он аб'яднаўся ў каланіяльнай дзяржаве. І зноў ж такі, калі мы кажам пра паланізацыю Беларусі, якая сапраўды была, там до 39 года ў польскіх паспартах не было прапісана нацыянальнасць увогуле. Былі соцапросы, апытанкі, і апытанках пытанне здавалася, якую мову вы лічыце матчынай мовай, мова, якая для вас родная. Дзіўныя вынікі гэтых пытанак, таму што не ў вёсках, а мы разумеем, што тады ў вёсках жыло там 70% насельніцтва, але ў гарадах вынікі былі такія, больш за 40% польская мова, каля 40% іврит. Я не прабачце, зноў не памятаю, як правильно. І толькі астатнія там 10-15% ці расійская, ці беларуская. У гарадах было так, напэўна, вёскі было па-іншаму, і так, мы разумеем, што ў часы Пілсудскага, гэта часы аўтарытарызма ў Польшы, яны таксама не былі добрыя для росквіту беларускай культуры і ўсяго астатняга. Гэта быў ціск з боку палякаў.
Але калі мы паглядзім на саветы, якія прыйшлі і нешта з сабой прынеслі, то мне пытанне к тым, хто кажа аб тым, што слухайце, ну гэта была паланізацыя. Ну вось я жыў у мінску. Пачатку нарадзіўся ў 73-м, пайшоў у школу ў 80-е. Калі ўсё добра было пад саветамі з Беларусю і з беларускай культурай, то чаму было сорамна размаўляць па-беларуску ў маёй школе? Чаму я ніколі не слыхаў на вуліцах Мінску 80-е год беларускай мовы ввогуле? Ніколі. Так гэта у нас такі росквіт быў беларушчыны пры саветах? Мне падаецца, што не. Мне падаецца, што калі мы кажам пра тое, што палякі ціснулі на беларусаў, то мы павінны казаць аб тым, што і саветы ціснулі на беларусаў. Тут у нас няма такого выбора, дзе там было добра з пункту гледжання культуры, мовы і так далей, а здесь тут стала дрэнна. Ці ёсць адрозненні, але яны такія ўсё ж такі не такія вялікія, яны дробныя. Ну, з эканамічнаму боку, ну, канешне, канал у мяне эканамічны асабісты, таму мы шмат кажам там пра эканоміку. З эканамічнага боку, ну, Польша была больш развітая краіна, чым Савецкі Саюз, і зараз таксама атрымліваецца больш развітая, чым Расія, значна больш развітая. Але калі мы глядзім, ведаеце, апытанкі Chatham House, я был вельмі здзіўлены. Там была апытанка, і там было так шмат якіх радкоў, як вы лічыце у той ці іншай галіне, напрыклад, там у космосе, ці, напрыклад, у прамысловасці, там ці дзесьці у турызме, да, якая краіна больш развітая. Там было там, это і ўжо зараз, это астатнія там 2 месяца, ці 3 месяца, і там как бы параўноўваюцца Злучаныя Штаты Амерыкі, Германія, Беларусь, там Расія і Польша. І чамусьці амаль усе адказы, амаль усе, там можа толькі адзін пункт, беларусы чамусьці лічаць, што краіна Беларусь больш развітая, чым Польша. Ва ўсіх напрамках. Чаму так адбываецца, мне не ведаю. Я не ведаю, чаму так адбываецца, но так адбываецца. Ну, глобус Беларусь ніхто не адмяняў, і да, вот капатель картохі, я з табой цалкам згодны, потому что, разумееш, вот як вот дзіўна у расіянцаў атрымліваецца. Вот калі у іх вот Расія, руская мова, там вот і гэтак далей, то это патрыятызм. А калі у беларусаў і украінцаў, там беларуская мова, украінская мова, у іншых народаў, то это нацыяналізм. Гэта бандераўцы, з якімі трэба змагацца. Вот как бы Ну так. Бог няроўна дзеліць, асабліва калі мозгу нема, дык там как бы нічога не падзеліш. І да выбараў і по паняццям, дарэчы, Лукашенко паабяцаў, што ён не будзе праводзіць выбараў по паняццях вот этих вот заходніх АБСЕ, которые там, ну, ведаете, вообще это все заходние это понятия, ну, это не для нас. У нас все повинно отповедать Конституции и мясцовому законодавству. Правда, я не зусім разумею, у нас же мясцовое законодавство працуе по принципу иногда не до законов. Ці не уже, вот. Як вы увогуле лічыце, как бы выборы все пройдут красиво, вот. Ведаеце, глава нашай ЦВК, нехта спадар Карпенко, я так пераглядзеў, таму што я был вельмі здзіўны. Ён там на мінулым тыдні сказаў тым, што вось ЗША там некая заблытаная і непрадказальная сістэма выбару. Мне здаецца, у гэтым моменце можна ставіць кропку. Да, що сказано, а у нас все прадказальна. А у нас все прадказальна. Таму мы з вами зараз давайте можем уже, ну, па-першае, я ўпэўнены у адрозненне начала, што, канешне, Лукашенко пойдзе на гэтыя выбары, пакуль ён будзе жывы, нікому ён гэты пост, ніякія махінацыі, ніякія схемы не могуць быць. Ён не можа, ён фізічна не можа уявіць сябе, што нехта кажа: прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Наталья Івановна Качанова. Ну, яго ж інфаркт будзе ў гэты момант. Ён не зможа жыць з гэтым ніколі. Таму ён пакуль будзе жывы, будзе как бы намагацца як быццам, ну, быць у гэтым фатэлі. Таму ён пойдзе, а вось как бы вынік мы з вами можам пагадаць, які будзе. Таму што я ўсё ж такі ўпэўнены, што яны будуць падтрымліваць ілюзію 80+. Але ёсць іншая некая думка, што ўсё ж такі тады яны самі сябе перайгралі, калі б было 50 з кропачкай, з костачкай, то народ быў бы больш цішэйшы. Таму, можа, яны вырашаць ўсё ж такі паказаць 55, але я сумнеюся. Ніякага дачынення, канешне, заканадаўства аб выбарах да наступных выбараў не мае. Канешне, бо гэта, ну, гэта нейкі здзек. Ну, у нас так ва ўсім заканадаўстве. У нас, калі пачытаеш наш крымінальны кодекс, так ён нармальна напісаны.
але чамусьці людзі сядзяць у турме не по крымінальнаму кодексу, потому что ну, вот хтось так вырашыў, што яны павінны сидзець. Таму і нашы выбары яны будуць вось такімі, но я так мыслю, што яны будуць вельмі сумнымі, яны будуць даже не па мадэлі пуцінскіх выбараў, дзе не дапусцілі надежды на Барыса, так? Я думаю, што яшчэ на этапе вылучэння будуць выкраслены ўсе, хто магчыма будуць неяк уяўляць сябе пагрозу. Я думаю, што гэта будуць там у радках Лукашенко. Для мяне пытанне, подзел Гайдукевіч ці не на выбар, будзе гэта пытанне. Ну, далей будуць яшчэ прадстаўнікі нашых там 2 асноўных ці 3 асноўных партый, і ўсё. І 83 на 2, на 3, на 4. Ну, ведаеце, я думаю, што самы верны прагноз даў тэлеграм-канал «Савецкая Беларусія», які напісаў, што будзе 80% гэта зарэзервуем адразу за Александром Лукашенком, а за астатнія 19% паборыцца канструктыўная апозіцыя, прызначаная Александром Лукашенком. Куды, правда, прапаў яшчэ 1%, я не ведаю, ну вот такія лічбы. Это усушка утруска. Ведаеце, в бухгалтерскому ліку есть такі радок. Усушка утруска буйтары. Да. Так вот гэта на буйтары. Да, ну самае галоўнае у гэтай сітуацыі, самае смешнае, дакладней, што выбары ўжо, ну, в прынцыпе, яны даўно-то былі для яго так. А тут он зараз канкрэтна заяўляе, гэта ўжо поле боя. Я, дарэчы, мне учора скінулі чарговы опус генія лукашэнкаўскай журналістыкі «Золотое перо в одном месте» муковозчика, вот, который сказал, что а что они хотят, чтобы мы тут как бы тут какие-то стандарты журналистские? Какие стандарты? У нас поле боя, война. Надо сказать матом, говори матом. И все. А вот какое поле боя? Ну, ведаеце, і яны, і мы, вось у гэтым месцы ён, напэўна, правы. Мае рацыю па-беларуску. Таму што і яны, і мы ніяк не могуць вызначыцца. Ці мы ваюем адзін паміж другого, ці мы ведзем некую такую дыскусію. Таму што калі адбываюцца нейкія там злівы, ну, чорная кніга Беларусі ці нешта іншае, пасадкі ў турму, шмат чаго яшчэ, гэта вайна. А калі мы намагаемся, і вайна з таго боку, а калі мы намагаемся зрабіць выгляд, што ўсё ж такі у нас ідзе некая такая палітычная жизнь у нейкіх рамках законаў, то гэта іншая гісторыя. Тады можна казаць пра нейкія стандарты журналістыкі і так далей. Я ў сябе на канале, ведаеце, намагаюся ўсё ж такі казаць па фактах, паказваць факты, быць так больш разважленым і звяртаць увагу на іншы бок, напрыклад, вось на такіх людзей, як сёння узгаданы замдырэктара па навуковай працы, які працуе зараз на дзяржаву, але нельга не аддаць яму належнага. Гэта, ну, такі сумленны спецыяліст, эксперт і так далей. Але і мяне ж все ж таки заносіць. І мяне таксама заносіць у бок такі антыпрапагандысцкі, но ўсё ж такі прапагандысцкі, а не журналістскі. А дзе ж там на чалавека з залатым апереннем муковозчыка? Ну, вы ж ж таки блогер, вы нікому нічога не абавязаны. Але давайте іншае про тое, што вы каму ўсё ж таки былі бы абавязаны, пакольку, ну, таксама ж давалі нейкія перадвыбарчыя абяцанні. Ідучы ў координацыйную раду. Да, координацыйнай рады. Да. Ну, 100 дзён, давайте ўжо справаздачу. Паважаны мае, вось гэта той самы момант, далей будзе не цікава, можете так і перайсці. Што будзе нешта праз 15 хвілін у вас яшчэ? Конечно. А што будзе, давайте анонс дадзім, бо зараз адваліцца і чалавек 100. Александр Фридман у нас будзе на сувязі. То есть вот Александр зменіць Александра. Так, ну, то бок у вас зараз есть хвілін 15, как пайсці на кухню, там зрабіць кавы ці гарбаты, зрабіць некую канапку. Не, ну, не 15 хвілінаў, у нас тут как бы 8 хвілінаў. Добра, 8 хвілінаў. А мы размаўляем пра координацыйную раду. Ну так, 100 дзён координацыйнай радзе. Адбываецца наступнае. Па-першае, нам прапаноўваюцца, і мы будзем абмяркоўваць замест Ольгі Гарбуновай шчырага і сумленнага чалавека, які, на жаль, сышоў і даў вельмі такі балючы каментар з гэтай нагоды. Яна не такі рэзкі, як я, але калі мы глядзім на яе каментары, мы разумеем, наколькі ёй цяжка сыходзіць, і замест яе нам прапануецца Ольга Зазулінская, якую мы
Координационной Радой, конечно, мы поднимем руки и скажем, конечно, мы за. Ну, потому что Координационной Раде зараз та самая кабинетная большасць правіць баль, калі можна так казаць. Наша фракцыя будзе супраць. І чаму яна будзе супраць? Таму што гэта тое самае, што адбывалася з Латушкай, з пераломам статута. Ведаеце, капсуліруецца гэтая сістэма, офіс, кабінет, Координационная Рада самая ў сябе. Да? Ёсць канфлікт інтарэсаў. Паміж тым, як Вольга Зазулінская з'яўляецца кіраўніцай, напэўна, фонда «Краіна для жыцця», як яна вайшла ў гэты новы фонд міжнародны па дапамозе, дзе вайшло 4 арганізацыі, і мне пішуць, што нікога яны туды іншага не пускаюць. Вось тая самая партызанка Воля Мацеевская, так, якая пішуць, што яны яшчэ на канферэнцыі «Нова Беларусь» запыталі ў Стрыжака, якія ёсць умовы па ўваходу ў гэты самы міжнародны фонд. І вось прайшло ўжо на 1,5 месяца, фонд абвесцілі, і нікога іншага за межамі 3 ці 4 структур, якія ўжо падофісныя, туды не пускаюць. Но гэта іншая справа, але я павінен быў гэта адзначыць, што гэта не добра, што так не працуецца, што гэта зноў такое, ведаеце, калі мы кажам пра партыя Ціхановская, Латушка, ўсё зразумела, гэта асабістая справа. А калі мы кажам пра калектыўныя структуры і, напрыклад, пра гэты калектыўны фонд, які павінен абараняць, дапамагаць усім палітвязням, то вельмі дзіўна, што кагосьці не пускаюць, а кагосьці дапускаюць. Так вось, гэты фонд быў абвешчаны як аднолькава далёкі ад усіх палітычных сілаў. І мне падаецца, што чалавек, які знаходіцца ў гэтым фондзе, які з'яўляецца лицом, які прысутнічае на ўсіх прэзентацыях, не можа адначасова быць падпарадкаваны наўпрост Светлане Ціхановскай у гэтым самым кабінеце. Гэта шаг назад. Гэта шаг назад, таму мы будзем галасаваць супраць не таму, што мы неяк ацэньваем працоўныя якасці Вольгі. Мы не ведаем іх, але гэта зноў, як і ў выпадку з Латушкай, гэта канфлікт інтарэсаў, таму мы будзем галасаваць супраць. Но гэта з гэтай часці. Што касаецца стадыён, давайте я нагадаю вам ўсё, што адбывалася. Першы ж дзень працы новай Координационной Рады Павел Латушка заявіў і неаднолькава заяўляў і сябе на канале, і сідзячы на гэтым месцы, аб тым, што ён перамог. Цяпер кіраваць будуць яны, большасць сфармаваная, а тыя, хто прайграў, могуць пачакаць 2 гады. Таму гэта не вельмі такое карэктнае пытанне да мяне, што вы абяцалі, што вы зрабілі ў Координационной Радзе. Нам сказалі, што хлопцы, пастойце каля за дзвярымі, мы зараз зробім все добра, без вас. Нам сказалі так. Таму мы робім тое, што мы абяцалі, але за межамі Координационной Рады. Да Координационной Рады, як у нас было 3 пытання, яны нікуды не дзеліся. Калі Координационная Рада будзе працаваць над гэтымі 3 пытаннямі, мы будзем супрацоўнічаць. Гэта, нагадаю, грамадская палата, якая была абяцана, і без яе зараз вельмі цяжка, бо кампетэнцыі Координационной Рады, асабліва, калі сышла Роза Турарбекова, упалі на 30%. Там нема, шмат у якіх пытаннях нема каму працаваць. Таму грамадская палата, стратэгія 2025 і справаздачнасць аб'яднанага пераходнага кабінета перад Координационной Радай, якое дагэтуль не адбылося. Я вельмі чакаю, калі яна будзе, калі прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета будуць справаздачыцца. Таму мы зрабілі тое, што было ў нашых сілах, мы паўплывалі, але мы ў меншасці, як я сказал Павел Латушка, і нам трэба пачакаць 2 гады. Але ўжо не 2 гады, ўжо засталося 600 дней, 700, якія былі, 730, якія былі для Координационной Рады. А вось то, што зрабіў Павел Латушка з камандай, вось да гэтага у меня есть вялікія пытанні, і зараз я папрашу даць тую самую 3-ю карцінку на наш экран. Зараз мы пабачым на экране тыя абяцанні, тыя першыя 8 крокаў, які абяцаў зрабіць, напэўна, мне здаецца, за 100 дней першых. Нашы гледачы могуць спраўдзіць самі, праверыць у сеціве. Гэта было за 100 дзён. За 100 дзён. І вось гэтыя 8 пунктаў. Резолюция о важности спрощения визового режима, легализации, необходимость открытия помежных переходов. Створение комиссии по притягнению до отказности Лукашенко и соудельников. Перезапуск працы комиссии по политвязнях.
Праца па збору сродкаў дзеля дапамогі палітвязням адкрыта пастаянна, каб дапамога была. Стварэнне камісіі Координацыйнай рады па падтрымцы і рэабілітацыі ветэранаў-добраахвотнікаў. Праца па збору сродкаў для дапамогі. Размежаванне паўнамоцтваў паміж суб'ектамі дэмакратычных сіл. Усталяванне міжпарламенцкага супрацоўніцтва, фарміраванне групы краін стратэгічных партнёраў і 8 блок. Стварэнне бюджэтнай камісіі Координацыйнай рады і распрацоўка палажэння па фінансаванню і фандрайзінгу праектаў, якія запускае Координацыйная рада, стварэнне палаты фінансавага кантролю. Гэта ўсё павінна было адбыцца за першы студзён у Координацыйнай рады. Пад кіраваннем большасці, якая перамагла. А мне здаецца, што з гэтага ўсяго зроблена 3%. 3. Толькі ў пункце, там, дзе у нас было размежаванне паўнамоцтваў, ведаеце, быў прыняты дакумент, які быў там на 3 ўзроўня меншы за тыя прапановы, якія год таму вельмі так жорстка адстаивал Егоров. Дакумент яго быў закрэслены, быў прынята та самая умова па ўзаемадзеянню, дзе прапісана, што Координацыйнай радзе ніхто нічым не абязан. Можна ўсё рабіць без яе, і праз якое была працягнута та самая бясконцая легітымнасць. І вось мне пытанне. Вось та самая кабінетная большасць, якая перамагла, якая казала, што ўсё, зараз все будет, там Координацыйная рада другого склікання была дрэнная, а зараз все будзе добра. Вось за першыя студзён, якія былі на гэтую працу, што вам перашкодзіла гэта зрабіць? Напэўна, Кнаровіч, ці Егораў, ці Роза Турабекова. Калі няма іншых адказаў, то, напэўна, гэта так. Але ўсё ж такі мне здаецца, што калі вы прапанавалі нешта па гэтаму, з гэтай нагоды не перашкаджаў нічым. І таму мы маем зараз вось такую сітуацыю, калі тая большасць, якая лічыць, што яна цяпер улада, а гэта, ўжо можна казаць пра фармаванне адной партыі Латушка-Ціхановскай, тым больш гледзячы, як сыходзяць людзі з кабінета, та самая большасць не выконвае тых абяцанняў, якія давала сваім выбаршчыкам. Дзякуй Богу, што гэта адбываецца зараз у такіх вельмі такіх, лабараторных умовах Координацыйнай радзе, а не ў сапраўды ў краіне, ў Беларусі. Таму што калі б вось так людзі перамаглі на выбарах ці прэзідэнта, ці на парламенцкіх выбарах у Беларусі і працавалі вось так, то гэта была бы катастрофа. Гэта была бы катастрофа. Нічога не зроблена. Таму студзён адзначылі, будуць і наступныя студзён. І яшчэ раз падкрэслю, калі мы кажам пра нашу працу, то ёсць 3 накірункі, па якім мы гатовы працаваць, мы лічым іх найбольш важнымі. Аддзяліць там партфелі, ці вось падпісваць бумажкі пра бясконцую легітымнасць, ці вось падтрымліваць вось гэты такі заўважны, наўмысны рашэнне прызначэння чалавека, якія маюць канфлікт інтарэсаў, канешне, мы не будзем гэта рабіць. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, але закінута шмат цікавых тэзаў і думак для далейшых разваг і абмеркаванняў. Альбо у нас, альбо на старонцы на YouTube-канале у Александра Кнаровича. Заходзьце, подписывайтеся, глядзіце все гэта. І, безумоўна, подписывайтеся на YouTube-канал Еўрарадыё. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Да пабачэння.